Мастаком можна стаць абсалютна і не вучыцца нідзе. Может, тут нейкі фокус у гэтым ёсць, калі чалавек раз взял там вот папера чыстая, вот аловак самы звычайны, потым чалавек там павадзіў рукой, бам, похож, як жывы, цуд. Кстати, ну, мастак і пісьменнік, вот все люди, якія займаюцца творчасцю, это в нейкім сэнсе такія вот, ну, фокуснікі, вот яны вот робяць цуды. А бацькі мае потым уже так, ну, калі уже я вучылішча скончыў, калі потым паступіў ў інстытут, яны уже так зразумелі, што я, да, буду мастаком. Жыў у войску 83-85 год. 83-85 я служил в Москве наша частка была пожарная бригада, мы тушили пожары в Москве и Подмосковье. Москва горела вельми моцна. Кожные сутки было там по 20-30 пожаров. Калі я проходил службу, в 1979 году Советский Союз увел войска в Афганистан. И многим там моим знакомым довелось служить в Афганистане, а нават некоторые знакомые загинули там. Мужчина повинен бараніць, мужчина повинен служить, але тут, мне здаецца, павінна быць, што калі ёсць такая неабходнасць, вот пачынаецца вайна, то тады да, тады ўсе павінны ісці там бараніць сваю радзіму. Добра працуе і робіць там пэўную там працу толькі той, каму это падабаецца. Я не ведаю, як это атрымалася. Ну, по вялікім рахунку, калі вот быць шчырым, то я не ведаю, чаму я пачаў пісаць. Я придумляю сабе там, ну, розныя тлумачэнні ад сур'ёзных да такіх, ну, жартаўлівых і вясёлых, напрыклад, што для таго, каб быць пісьменнікам, ну, не трэба купляць фарбы, палатно, не трэба майстэрня, можна на калені сесці і напісаць ну, шытку за 2 копейкі простым алоўкам геніяльнае апавяданне. Быў мастаком, мне чаго-то не хапала. Чаго не хапала? Ну, вот, мне здавалася, што ну, нечага не дабіраю. Вот. І потым, калі я ўжо пісаў, і пісаў, і маляваў, а потым я зразумеў, што, а вот, напрыклад, калі займацца тэлебачаннем ці кіно, то это яшчэ нешта, это вот неяк працяг вот малявання, але ўжо ты малюеш, ну, крышку іншым, іншыя сродкі ў цябе ў руках. Калі я прыйшоў з войска, я вот думаў, куды мне пайсці працаваць. Тут подвярнуўся момант, што была майстэрня, і была нейкая, ну, была кампанія, мой сябар, Володя Адамчик, Адам Глобус, сказал, пошли, будем працаваць у этом самом, у комиссийных крамах мастаками, и будем робить витрины, оформлять. Я кажу, ну давай. И мы с ним працавали в этих комиссийных крамах мастаками. До нас у майстэрню ходили Толик Сыс, Лёня Голубович, Михай Стральцов заходил. Ну, шмат тых, кого сегодня называют там, ну, классики белорусской литературы, Андрей Федоренко, Наварич, Володя Орлов. С Володем Орловым мы в теннис гуляли у нас у майстэрні, у нас стоял посеред майстэрні стол в одном из покоев, мы там лупились у теннис. Ну, шмат самых разных людей заходило до нас. И все это неяк утворилась такая вот эта каша, такая мастацкая. Ну, неяк запросили выступить на телебачении, записаться, в некой там программе, я не памятаю уже какой. Я пришел, нечто мы там записались, ну, молодые литераторы. И галоўны редактор на той момент литературно-драматычных программ, пісьменніца Ольга Іпатова, прапанавала, кажа, Володя, а пошли редактором працаваць до нас на телебаченні. Я кажу, ну я ж так, ну які я редактор, я не журфак не канчаў, филфак не канчаў. Яна кажа, ну навучишься. Я пайшоў, пачаў там малодшы редактор, потым просто редактор.
потым старшы рэдактар, потым зрабіўся галоўным рэдактарам творчага аб'яднання «Тэлефільм», і гадоў 13 я здымаў дакументальнае і мастацкае беларускае кіно на тэлевізіі. Сёння такога месца ўжо няма, і это кепска. Ну, Васіль Быкаў, напрыклад, это сучасны беларускі пісьменнік. Ну, ён мне не падабаецца. І не люблю, напрыклад, прозу Адамовича. І мне не падабаецца тое, што піша Алексеевич. Правда, Алексеевича я не лічу беларускай пісьменніцай, бо яна піша не па-беларуску. А мне падабаецца, напрыклад, Міхась Стральцова. Вельмі. Читаю там своих, ну, людей со своего поколения письменников. Например, там Андрея Федоренко люблю читать, Игоря Бабкова, Олеся Наварича, Адама Глобуса читаю. Думаю я, конечно же, по-беларуску. И сны бачу. Вот в снах, вот, калі я бачу сон нейкі, то там все адбываецца, усе дыялогі адбываюцца, все по-беларуску размаўляюць. Але, напрыклад, я працую ў газеце, і я павінен пісаць тэксты па-руску, потому што газета рускамоўная. Хайку это атрымалася так. Калі мы вучыліся ў тэатральна-мастацкім інстытуце, у нас быў выдатны выкладчык, ён выкладаў асновы архітэктурнай кампазіцыі, Олег Владимирович Хадыка. І менавіта праз яго мы даведаліся, што ёсць там французская паэзія, ёсць там руская, беларуская паэзія, а ёсць японская паэзія. І яна настолькі непадобная, да паэзіі беларускай. І мы зацікавіліся і пачалі спрабаваць там, пісаць. Одно тлумачэнне такое, лабавое і прамое, што ёсць апавяданне, з якога кніжка пачынаецца. Апавяданне называецца «Одна копейка». Ну і па менавіта такім шляхам з'явілася назва. Але ёсць і там тлумачэнне, што «Одна копейка», таму што, вот это нешта такое. В сэнсе, «Одна копейка» — это тое, што не можа быць меншым за 1 копейку, уже нічога не можа быць. В сэнсе, яна неразменная. І ёсць той час, адразу адсылу той час, там, час майго там дзяцінства і юнацтва, калі яшчэ былі манеты, калі былі металічныя грошыкі. Прысвечана кніжка, конечно, жонцы Алені Марковіч, якую я люблю, і з якой я ўжо даўным-даўно жыву. І я наступную кніжку напишу, таксама ёй прысвячу. Можна яшчэ дачцэ. Зрэшты, это правильно, я вот думаю, что вот тут присвячать книжки вот тым, кого любишь. Там, зрэшты, книжка про тых людей, якіх я ведаю, про тыя ситуации, якія я ведаю, и про час, які я ведаю. А калі, в сэнсе, все это не кабагуліць, это книжка про тое, что я люблю. І пра тых, каго люблю, ці любіў. В сэнсе, нават сказаць там у мінулым часе любіў я не магу, таму што я напісаў, што я пра іх напісаў, значыць, я іх люблю. Не вельмі падабаецца, я іх лічу такімі, конечно, слабейшими за книжку «Одна копейка». С кожным сборником, с кожным новым твором, письменник таксама вучыцца любіць лепш по-іншаму. И выказывать это пачуцці таксама вучыцца по-іншаму.
Ну, зрештою, от як у японських віршах, японських там у тих же хайку і танку, «О, как печален ты, безжизненный песок, едва сожму в руке, шурша, чуть слышно сыплешься сквозь пальцы». Это Ісікава Такубоку, это яго танку, перакладзе Веры Марковой на русскую мову. Про это вся литература, вот про то, что вот, вельмі шкадую, што нешта вот сыходзіць, што ты робішся дарослым, узнікае вот эта нейкая яркасць там. Вот это вот сыходзіць, і пісьменнік шкадуе. Але газета, яна выходзіць 5 разоў на тыдзень. І яе ж трэба, каб яна была цікавая, трэба, напаўняць, і трэба пісаць. І вот эти моманты, яго ніхто не ведае, што натхняе, хто натхняе і як натхняе. Я магу вот выйсці зараз з вашай студыі, там спатыкнуцца, і это мяне можа натхніць напісаць раман. Можа, што для мастацтва вельмі важна, падыходзіць да мастацтва без всякіх ідэй. Вот як толькі падыходзіш да мастацтва з нейкімі ідэямі, мыслямі, думкамі, што я там зраблю свет лепшым, што я нешта там змяню, тады нічога не атрымліваецца. Трэба проста глядзець на жыццё, і ў самім жыцці хаваюцца вот эти ўсе апавяданні, все падзеі і вся філасофія, все думкі, канцэпцыі, весь свет. Учора у мяне выйшла кніга. Я просто мне не было магчымасці, мне далі адзін асобнік, в сэнсе сігнальны асобнік. Я патрымаў яго ў руках. Это кніга пра мастака выдатнага і выдатнага настаўніка, які выхаваў Пятрович Каткоў. Ён выкладаў у палацы піянераў у такіх вот маленькіх дзяцей. І там хадзілі да яго і большыя. Яны потым паступалі, рабіліся дыпламатамі, рабіліся інжынерамі, канструктарамі, музыкантамі, журналістамі, але многія зрабіліся мастакамі. А зараз я пішу, зрэшты, тое, што я пісаў, працяг. Зрэшты, пісьменнік піша ўсё жыццё адну і тую ж кніжку. Яна проста можа быць разрэзана там на 25 кніжак, але ён піша ўсё адну і тую ж кніжку. Адну кніжку.